Вітаю, шановне гаспадарства. У эфіры кароткі выпуск навінаў. У студыі для вас працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. У турме памёр палітычны вязень Ігар Леднік. Былому сябру беларускай сацыял-дэмакратычнай партыі грамады было 63 гады. Мужчыну затрымалі ў красавіку 2022 і засудзілі на 3 гады зняволення за нібыта паклёп на Лукашэнку. Пасля публікацыі ў партыйным часопісе БСДП «Пазіцыя». Профіль Ледніка ў Фейсбуку ўлады прызналі так званымі экстрэмісцкімі матэрыяламі. Ігар Леднік меў інваліднасць другой групы праз праблемы з сэрцам. У турме стан здароўя сацыял-дэмакрата пагоршыўся, яму рабілі аперацыю на страўнікава-кішачным тракце. Ігар Леднік – 5-ты палітычны вязень, які памёр у зняволенні з 2020 года. Да яго ў беларускіх калоніях памерлі Вітольд Ашурак, Алесь Пушкін, Мікалай Клімовіч і Вадзім Храсько. У Беларусі пачалося датэрміновае галасаванне на выбарах у палату прадстаўнікоў і мясцовыя саветы дэпутатаў. Тым часам Лукашенка правёў нараду на тэму нацыянальнай бяспекі. Ён запатрабаваў ад сілавікоў быць максімальна гатовымі да нейтралізацыі рызык і пагрозаў, ды назваў 3 сцэнарыі апазіцыі. Першы сцэнар, гвалтоўны захоп улады падчас выбараў 24 года, ён назваў малаверагодным. Другі, паводле Лукашэнкі, асноўны – выкарыстаць бягучую электаральную кампанію ў якасці падрыхтоўкі да дзяржаўнага перавароту падчас прэзідэнцкіх выбараў у 2025. Трэцім сцэнаром ён назваў гульню ў доўгую з шырокім наборам інструментаў мяккай сілы на выпадак правалу першых 2 варыянтаў развіцця падзеяў. Лукашенка думае, што менавіта трэці сцэнар можа быць рэальна задзеяны, бо першых 2 у Беларусі не дапусцяць. Дэмакратычныя сілы дамовіліся аб працэдуры выбараў новы склад каардынацыйнай рады. Адпаведны праект неўзабаве пададуць на галасаванне дзейнаму складу рады. Фінальны варыянт скіруюць Святлане Ціханаўскай. Варыянт, які прапануе працоўная група, прадугледжвае толькі 1 голас у выбарніка. А пасля выбараў у КР будзе створаная кансультатыўная грамадская палата для няўрадавых арганізацыяў. Выбары ў каардынацыйную раду прызначаныя на 25 траўня. Расія пры пасярэдніцтве Катару вярнула ў краіне 11 дзяцей. Сустрэча з роднымі адбылася ў амбасадзе гэтай дзяржавы ў Маскве. Ва ўкраіну яны вяртаюцца праз Беларусь. Вернутыя сваякам дзеці заставаліся на акупаваных расійскімі войскамі тэрыторыях Запарожскай, Данецкай і Луганскай вобласцяў, а таксама ў Крыме. Паводле афіцыйных звестак украінскіх уладаў, за час поўнамаштабнай вайны з Украіны ў Расіі былі дэпартаваныя 19,5 тысячаў дзяцей. Вярнуць удалося каля 500. Міжнародны крымінальны суд за незаконную дэпартацыю дзяцей выдаў ордар на арышт Владзіміра Пуціна і Марыі Львовай-Бяловай. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне для суда ў Гаазе збірае матэрыялы, якія даказваюць датычнасць прадстаўнікоў рэжыму Лукашэнкі да незаконнага вывазу украінскіх дзяцей. Цела расійскага апазіцыянера Алексея Навальнага могуць ніколі не выдаць сваякам. Пра гэта піша Moscow Times са спасылкаю на крыніцы ў кабінеце міністраў і Крамлі. Паводле выдання расійскія ўлады абмяркоўваюць, як зрабіць, каб жалоба па Навальным не пераўтварылася ў палітычную дэманстрацыю і не сапсавала Пуціну выбараў. Разглядаюць і варыянт не перадаваць цела Навальнага сваякам да электаральнай кампаніі. У якасці тлумачэння ўлады могуць заявіць, што чалавек быў заключаны ў турму паводле тэрарыстычнага артыкулу. Ці, напрыклад, сказаць, што перадача цела можа прывесці да распаўсюду небяспечнай хваробы. Але ў выпадку з Навальным, са словаў крыніцы выдання, гэта было б беспрэцэдэнтна. Тым часам Еўразвяз усклаў адказнасць за смерць Алексея Навальнага на Владзіміра Пуціна ды расійскія ўлады і заклікаў Маскву дазволіць незалежнае міжнароднае расследаванне. 21 лютага ў дзень роднай мовы пройдзе агульнанацыянальная онлайн-дыктоўка. Музей вольнай Беларусі, НАУ і прадстаўніцтва нацыянальнага адраджэння запрашаюць далучыцца беларусаў з усяго свету. Трансляцыя на нашым канале заўтра а 19 паводле Менску. Тэкст дыктоўкі сёлета прымеркаваны да стагоддзя з дня нараджэння народнага пісьменніка Беларусі Васіля Быкава. Чытаць будзе намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, кіраўнік НАУ Павел Латушка. Тэкст, каб праверыць сябе, можна будзе знайсці ў сацыяльных сетках Музею вольнай Беларусі адразу пасля заканчэння дыктоўкі. У Берасці праржавеў бот багацця. Арт-аб'ект, які меў прыносіць фінансавую ўдачу, усталявалі на вуліцы Савецкай ў 2013. Праз 10 гадоў кампазіцыя страціла кій, а іржа праела ў абутку вялізную дзіру, паведаміла выданне Брест-Сіці.
Арт-аб'ект месціцца каля бізнес-цэнтру Дыдасперсія. Выкананы ў форме бота 19 стагоддзя, што згодна з гарадской легендаю прынёс сказачныя грошы яго ўладальніцы. Прымерыць абутак можа кожны ахвотны, але ці знойдзецца той, хто захоча надзець дзіравы бот? Вялікае пытанне. Калі вы глядзіце гэты выпуск у Ютубе, заклікаю ставіць упадабанні і каментаваць. Для вас працавала Анастасія Русецкая. У мяне на гэтым усё. Вынікі дня, а таксама аналітыку падзею глядзіце ў вечаровых выданнях аб'ектыву і студыі на тэлеканале Белсат.